І калі ён выходзіў са святыні, гаворыць яму адзін з вучняў яго: «Настаўнік, глянь, што за камяні ды якія пабудовы». А Ісус гаворыць яму: «Бачыш усе гэтыя велізарныя будоўлі? Не застанецца з іх камяня на камяні, які б не быў развалены». І калі Ісус сядзеў на гары Аліўнай насупраць святыні, пыталіся яго асобна Пётра і Якуб і Ян і Андрэй: «Скажы нам, калі гэта станецца, і што за знак будзе, калі ўсё гэта пачне збывацца?» І Ісус пачаў ім казаць: «Глядзіце, каб вас хто не звёў, бо многія прыйдуць у імя маё, кажучы: гэта я, і яны многіх звядуць. А калі пачуеце вы пра войны і чуткі пра войны, не трывожцеся, бо так павінна быць, але гэта яшчэ не канец. Бо падымецца народ на народ, ды царства на царства, ды будуць месцамі землятрусы і голад. Гэта пачатак пакут». Глядзіце самі сябе, будуць вас аддаваць у суды і біць у сінагогах, і будзеце стаяць перад намеснікамі і царамі на сведчанне ім дзеля мяне. І трэба, каб перш было абвешчана Эвангелле ўсім народам. І калі павядуць вас выдаваць, не думайце, што вам гаварыць, але што дадзена вам будзе ў гэты час, тое скажаце. Бо не вы будзеце гаварыць, але Дух Святы. І будзе выдаваць на смерць брат брата, і бацька сына, і паўстануць сыны супраць бацькоў, ды будуць забіваць іх. І будзеце вы ў нянавісці ад усіх за імя маё. Але хто вытрывае да канца, будзе збаўлены. Дык калі ўбачыце агіду спусташэння, пра што казаў прарок Даніэль, якая паўстала там, дзе не мела быць, хто чытае, хай разумее. Тады тыя, якія ў Юдэі, хай уцякаюць у горы. А хто на даху, хай не сыходзіць у дом, ды хай не ідзе, каб што ўзяць з дому свайго. І хто на полі, хай не вяртаецца, каб узяць вопратку сваю. Гора будзе цяжарным ды карміцелькам у тыя дні. Дзеля таго маліцеся, каб не сталася гэта зімою. Бо ў тыя дні будзе такі прыгнёт, якога не было ад заснавання свету, які Бог стварыў, аж дасюль і не будзе. І калі б Господ не скараціў тых дзён, не ўратавалася б аніякае цела, але скараціў дні дзеля выбраных, якіх ён выбраў. І калі б хто вам тады сказаў: вось тут Христос або там, не верце. Бо з'явяцца фальшывыя хрысты і фальшывыя прарокі і будуць даваць знакі ды цуды, каб звесці, калі гэта магчыма, нават выбраных. Дык сцеражыцеся, на тое я вам усё прадказаў. А ў тыя дні па тузе той зацемрыцца сонца, ды месяц не дасць святла свайго. І зоркі нябесныя падаць будуць, ды сілы, што на небе, пахіснуцца. І тады ўбачаць Сына Чалавечага, што прыходзіць на аблоках з вялікай магутнасцю і славаю. І тады пашле анёлаў сваіх і збярэ з чатырох бакоў ад краю да краю света выбраных сваіх. З фігавага дрэва бярыце прыклад. Калі яго галінка лагаднее і пускае лісты, вы ведаеце, што ўжо блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце, што гэта збываецца, ведайце, што і гэта блізка пры дзвярах. Сапраўды кажу вам, не праміне пакаленне гэта, аж гэта ўсё станецца. Неба і зямля прамінуць, але словы мае не прамінуць. А дня таго і хвіліны ніхто не ведае, ані анёлы ў небе, ані сын, толькі Айцец. Глядзіце, чувайце, бо не ведаеце, калі гэты час надыдзе. Будзе як з чалавекам, які выехаў у дарогу і пакінуў свой дом і даў уладу сваім слугам, кожнаму свой абавязак, а прыдзвернаму, каб той чуваў. Дык чувайце, Бо не ведаеце, калі гаспадар дома вернецца, вечарам ці апоўначы, ці калі певень запяе, ці раніцай, каб калі вернецца неспадзявана, не застаў вас спаўшымі. А што вам кажу, усім кажу: чувайце.